з вами. І з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія поводле Матфея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус расказаў сваім вучням гэтую прыпавесць. Валадарства нябеснае, падобнае да гаспадара дому, які выйшаў на світанне наняць работнікаў у вінаграднік свой. Дамовіўшыся з работнікамі па дынару за дзень, ён паслаў іх у свой вінаграднік. Пасля ён выйшаў каля 3 гадзіны і, убачыўшы іншых, якія стаялі на рынку без працы, сказаў ім: «Ідзіце і вы ў вінаграднік мой, і я справядліва заплачу вам». Яны пайшлі. Зноў выйшаўшы каля 6 і 9 гадзіны, зрабіў тое самае. Выйшаўшы каля 11 гадзіны, ён знайшоў іншых, якія стаялі без працы, і сказаў ім: «Чаму вы стаіце тут цэлы дзень без працы?» Яны сказалі яму: «Нас ніхто не наняў». Ён кажа ім: «Ідзіце вы ў вінаграднік». Калі ж настаў вечар, гаспадар вінаградніку сказаў свайму эканому: «Пакліч работнікаў і заплаці, пачаўшы з апошніх да першых». І тыя, хто прыйшоў каля 11 гадзіны, атрымалі па дынары. Тыя, што прыйшлі першымі, думалі, што атрымаюць больш, але яны таксама атрымалі па дынары. Узяўшы, яны пачалі наракаць на гаспадара дому, кажучы: «Гэтыя апошнія працавалі 1 гадзіну, і ты зраўняў іх з намі, якія перанеслі цяжкі дзень і спёку». У адказ ён сказаў аднаму з іх: «Дружа, я не крыўджу цябе. Хіба не аб дынары ты дамаўляўся са мною? Вазьмі сваё і ідзі. Я ж хачу даць табе, гэтаму апошняму, так, як і табе. Ці ж не дазволена мне рабіць са сваім тое, што хачу рабіць? Ці вока тваё заздросціць, што я добры? Гэтак апошнія будуць першымі, а першыя апошнімі». Гэта слова Пана. Злюбленыя, чалавек, створаны Богам, маюць усе дары для таго, каб быць чалавекам, каб перажываць гэты дар людского жыцця ў спосаб годны. Бог так прыгожа збудаваў чалавека, што маюць все патрэбныя дары, каб перажываць у спосаб годны сваё жыццё. Ведаеце, гэтыя дары, яны маюць і ўнутраны характар, да? Чалавек маюць пэўную глыбокую, весь глыбокі ўнутраны мір. Ёсць букет унутранага міру, дзе ёсць разнастайныя пачуцці. Чалавек можа перажываць радасць, смутак, боль, горыч, захапленне і гэтак далей. Это цэлы букет унутранага міру. Чалавек кантактуе з наружным мірам праз тое, што бачыць, чуець, дакранаецца, чуець запах, перажывае смак, можа ацаніць, скажем, асяроддзе, ацаніць атмасферу. Это таксама дае адпечатак на ўнутраны мір для пазнавання, для развіцця. І ведаеце, адзін з такіх элементаў, які таксама з'яўляецца Божым дарам, што можа загучыць на першы погляд цікава, але страх. Божым дарам з'яўляецца натуральны страх. Але у якім значэнні? Страх бароніць ад чагосьці, што можа прынесці шкоду. Страх павінен барадзіць ад таго, каб я не знішчыў, каб не было знішчана тое, што з'яўляецца большай каштоўнасцю, маё жыццё. Ведаеце, памятаю, калі мая група, яшчэ студэнтаў, калі мы вучыліся ў універсітэце, пайшла ў горы. І ідучы па гарах, менавіта адзін хлапец, адзін семінарыст першага курса вырашыў абагнаць усіх, хто ішоў не па трапінцы, не па сцяжынцы, а збоку. І неразважліва ў гарах вельмі можна хутка страціць пачуццё рэальнасці. Можна проста
не адчуваць, наколькі ты над пропасцю стаіш, да? Не адчуваць раўнавагі. І гэты хлопец фактычна паляцеў галавой уніз са скалы, сделаў сальта, затрымаўся на пятках на такім выступе і абпёрся аб скалу. Вот, ноги задрожали, а ва ўсіх появіўся страх. Натуральная рэч, которая появляется адразу. Чаму? Это Божий дар. Таму што у даным моманце магло быць знішчанае жыццё. І ведаеце, страх з'яўляецца Божым дарам, які мае нас папярэджваць, што нам альбо бліжняму штосьці кепскае можа здарыцца. І натуральным дарам чарговым, калі праяўляецца такі элемент, ёсць дапамога, каб чалавека уратаваць ад небяспекі, якая можа сустрэць. Ведаеце, страх таксама папярэджвае нас аб чымсьці. Напрыклад, штосьці небяспечнае можа здарыцца, чалавек прадчувае на аснове пазнаных фактаў, і чалавек розум падказвае: зрабі іначай, каб тваё жыццё было захаванае. Ведаеце, у гэтым значэнні страх з'яўляецца Божым дарам, маюць функцыю аберагаючую чалавека. Чалавек з'яўляецца каштоўным скарбам. Аднак ёсць яшчэ іншы элемент страху. Страхам чалавека можна маніпулировать. Ведаеце, так як можна маніпулировать іншымі рэчамі. Псіхалогія чалавека можа прычыняцца да таго, што я ўзрастаю, дапамагаючы і чалавеку адкідваць тое, што мне перашкаджае быць чалавекам у поўні. Але я магу выкарыстаць псіхалагічныя веды для таго, каб другога знішчыць, зманіпулировать, павесці туды, куды я хачу завесці гэта чалавека, каб ён рабіў тое, што я хачу, каб рабіў гэты чалавек. І гэта з'яўляецца грахом, гаворачы па-хрысціянску. Калі чалавек ужывае свае веды для таго, каб калі чалавек ужывае сваіх ведаў, каб палохаць іншага чалавека, па-хрысціянску гаворачы, што гэта гаворым, што это з'яўляецца грахом. Чаму? Праз такія рэчы я закрываю чалавеку карыстацца і развіваць натуральныя Божыя дары, якімі з'яўляецца разум, воля, выбор свядомы, у которым я выбираючы бяру адказнасць за свой учынак. І гэтыя дары, которые Бог даў чалавеку ад самага пачатку і жадае, каб яны ўзрасталі. Чалавек натуральным чынам жадае пазнаваць, жадае праўды, жадае справядлівасці. Чалавек жадае развівацца, развіваць таланты, дары. І калі ёсць моманты, што мяне пэўныя рэчы палохаюць, чалавек натуральным чынам павінен умець перайсці над страхам, каб развіваць у сабе Божы дар. Такое прагненне Бога. Бог жадае, каб чалавек развіваўся. Ведаеце, і калі здараецца так, што чалавек свядома і добравольна прабуе іншага праз страх загнаць туды, куды жадаецца яму гэта ўчыніць, это чыніцца вялікі грэх. Ламаюцца самыя асноўныя правы. Калі, напрыклад, скажам, ёсць пэўная супольнасць, і для того, каб эта супольнасць функцыянавала, скажам, большае прадпрыемства, скажам, некалькі тысяч чалавек, і каб это прадпрыемства спраўна працавала, адна з метад, дарэчы, камуністычнага рэжыму, усіх трымаць у кулаку праз страх. Альбо праз такія рэчы, што страціш працу, не будзеш чаго жыць, это страх. Будзеш гаварыць штосьці не так, на цябе павысяць голас, будуць санкцыі, это страх. Але адначасова вядома, што гэты метад запалохвання нішчыць развіццё маіх дароў. Напрыклад, вельмі цікава, калі папа рымскі Бенедыкт XVI аднаго разу адведаў Амерыку, і на сустрэчы з касцёлам у Амерыцы ён сказаў так: «Мадэль функцыянавання краіны ваш дасканалы». Вельмі добрая мадэль функцыянавання краіны. Чаму? Папа рымскі сказаў, што гэта мадэль вельмі добрая. Таму што там шануецца свабоду чалавека, развіваецца ягоны талант, дабываецца тое, што карыснае, каб ты мог для дзяржавы даць свае здольнасці. І робіцца это не на падставе страху. Цікава, што першы універсітэт амерыканскі, которые пачыналі функцыянаваць, на чым яны функцыянавалі? Студэнты слухалі, як прафесары тварылі у даным моманце, тварылі лекцыю, размаўляючы ўжывую
выцягивалі менавіта в даным моманце праз размову таланты і паказвалі, у якім напрамку можна дайсці. Адкрывалі магчымасць тварыць, раскрывалі чалавека. І папа Бенедыкт XVI у пэўным моманце гаворыць, што это правільная мадэль, таму што яна Божая. Бог, які дае жыццё чалавеку, ён жадае, каб чалавек тварыў, на ставе розуму распазнаваў, рабіў гэта у свабодзе свайго выбара і браў адказнасць за свой учынак. Ведаеце, чаму менавіта хацелася сёння сказаць пра элемент страху. Менавіта мадэль кіравання, якая кіруе толькі на страху, каб трымаць усіх дзякуючы страху, іна ніколі не прынясе плод Божы. Яна заўсёды прынясе супраціў. Натуральным чынам. Чалавек будзе не згаджацца, калі не дазваляюць на аснове свабоды і праўды рабіць адказны ўчынак. Ведаеце, у маім душпастарскім жыцці я сустрэў такого чалавека у адной з парафій працуючы, які падзяліўся досведам свайго жыцця. Гаворыць так, распавядаў, калі я быў малады, а гэта было пачатак пасля 90-х гадоў, у Беларусі здарылася першы момант, калі народ выйшаў, таму што не згаджаўся з палітычнай сітуацыяй. І гаворыць, і ў нас быў прыказ падавіць паўстанне. І гаворыць, я не браў дубінку, мне былі іншыя рэчы, я адказваў за арганізацыю, за лагістыку, арганізацыю, але я шчыра цешыўся, што мы далі рады, мы сіла, мы малайцы. Але прайшлі гады, і гэты чалавек гаворыць так, я убачыў іншы бок нашых дзеянняў. Да, я тады адчуваў адным з нашых, адным з гэтага калектыву, які ўносіць парадак, але нам так казалі, што это правільны парадак. Калі я выйшаў з гэтай сістэмы, калі я заснаваў сям'ю, я пачаў бачыць іншыя факты. Я ўбачыў, што тое, што я рабіў, яно абсалютна не згаджалася з навучаннем Бога, з навучаннем, якое адносіцца да асобы. І ён гаворыць так, гаварыў, што я ўбачыў, што это фактычна брудная справа, калі б'ецца чалавека, калі нішчыцца чалавека толькі таму, што ён перажывае крыўду і перакананы, што адбываецца несправядлівасць. Гаворыць, не павінна быць так, што чалавек хоча абараніць сваё сумленне, а дзяржаўнае права не дазваляе выйсці ў абарону гэтага сумлення. Як так абмяжоўваецца правы чалавека, і адначасова гаворыцца, што это робіцца ў імя закона. І ён гаворыць, што я пачаў ацэньваць, што нешта тут не працуе. Але гэтая ацэнка пайшла на аснове пазнання Бога. Гэты чалавек стаў вельмі веруючай асобай. Гэты чалавек з часам, калі ўсё глыбей пазнаваў Бога, не раз вяртаўся да гэтага моманту і ацаніў свой момант так. Это была трагічная памылка майго рашэння. Але адначасова я трапіў у такую сістэму, што іначай думаць не мог. Ведаеце, Бог, які дае правы чалавеку, запрашае карыстацца дарам жыцця, ён таксама лічыць дні твае заўсёды. Гэты чалавек адышоў да вечнасці ў 43 гады. Не хачу казаць, што это па прычыне гэтых учынкаў ці выбараў, не ў гэтым значэнні. Калі адкрываеш у сабе, што ты чалавек створаны на Божы вобраз і Божае падабенства, пазнай гэтага Бога ва ўсёй прыгажосці, бо твае дні палічаныя. Ад Бога залежыць, колькі дзён маеш у гэтым свеце. Страх можа паралізаваць пазнанне Бога. Страх можа паралізаваць быць асобай ва ўсёй прыгажосці гэтага значэння, так як жадае бачыць цябе Бог. Страх трэба перамагаць для таго, каб быць гэтай асобай. І чалавек, который накідвае страх на іншага, палохае рознымі спосабамі, фізычнымі, маральнымі спосабамі, псіхалагічнымі, калісьці перад Богом здасць адказ за кожны свой такі ўчынак. Да, на гэтае пытанне кожнаму прыйдзецца адказаць.
І Бог спытае, чаму ты нішчыў гэты дар, который я сотворыў? Гэтае пытанне прагучыць. Ведаеце, вельмі важна мець, як асобе веруючай, мець свядомасць глыбокага дару, які я нашу ў сабе, Божага дару. І сапраўды свабодным чыніць мяне толькі Бог, пазнанне Бога. Запрашаю, каб менавіта углыбляцца ў пазнанне Бога, якім ён ёсць, і не паддавацца страху, які можа паралізаваць развіццё асобы, а якая з'яўляецца Божым дарам. Дарам, які дае Бог, дар непаўторны, і дар, які з'яўляецца прыгожы, дар, які мы запрошаныя ўсе развіваць, дар, які мы запрошаныя ўсе берагчы. Амин.